21 траўня дзень беларускіх палітвязняў. Сёлета праваабаронцы прысвячаюць гэтую дату барацьбе супраць катаванняў і нечалавечага абыходжання ў турмах. Гэтыя злачынствы паводле міжнароднага права не маюць тэрміну даўніны, аднак у Беларусі выкарыстоўваюцца сістэмна і як інструмент ціску. Зараз у няволі несправядліва ўтрымліваюць як мінімум 848 чалавек, 9 палітвязняў загінулі за кратамі. Сярод іх Вітольд Ашурак, памяці якога і прысвечаны гэты дзень. Галоўныя мерапрыемствы і акцыі салідарнасці разгорнуцца за мяжой. Так, ужо 19 траўня ў Познані распачнецца трэці кангрэс па палітзняволеных, які адкрыецца мерапрыемствам пра рэпрэсаваную моладзь. 21 траўня кангрэс працягне працу ў Вільні. Там праваабаронцы і палітыкі абмяркуюць метады працы ва ўмовах тэрору і стратэгіі міжнароднага ўплыву на рэжым. Акрамя гэтага, 21 траўня о 7 гадзіне вечара ў буйных гарадах пройдуць традыцыйныя мітынгі салідарнасці і чытанні імёнаў вязняў. Адна з маштабных акцый да гадавіны забойства Вітольда Ашурка запланаваная ў Беластоку. Поўны расклад і спіс усіх гарадоў, якія далучацца да Дня салідарнасці, праваабаронцы апублікуюць пазней. Сачыць за абнаўленнямі мерапрыемстваў рэкамендуем на афіцыйным сайце і ў соцсетках праваабарончага цэнтру «Вясна». Відавочна, што мапа імпрэзаў будзе нашмат шырэйшай, сачыць абавязкова за анонсамі і калі ёсць магчымасць, абавязкова далучайцеся. Салідарнасць зараз істотная, як ніколі. І ніколі не бывае зашмат. Ну а каб паразмаўляць пра практычны сэнс гэтага дня, да нас завітала юрыстка праваабарончага цэнтру «Вясна» Святлана Галаўнёва. Святлана, вітаем вас. Прывітанне, Святлана. Давайте, можа, на пачатак нашай размовы нагадаем, колькі зараз у Беларусі палітвязняў. Бо зараз шмат навінаў пра тое, што вызваляюцца людзі, але з таго, што я назіраю, насамрэч лічба палітвязняў вельмі моцна не спадае. Як выглядае сітуацыя? Лічба зменшылася, але яна таксама і расце. Зараз за кратамі дагэтуль знаходзіцца 845 палітвязняў, і гэта толькі тое, што нам стала вядома. І не, мы пакуль не кажам пра сістэмнае паляпшэнне сітуацыі, бо мы бачым, што ёсць кропкавыя вызваленні, але ёсць новыя затрыманні, ёсць новыя прызнанні арганізацыі экстрэмісцкімі фармаваннямі і новыя выпадкі пераследу. Вось бачыце, новыя выпадкі пераследу ёсць. Мы ведаем, што гэты пераслед датычыць нават тых сем'яў людзей, якія былі вызваленыя, то бок тыя людзі выехалі, але ўсё роўна іх нават сем'і не пакідаюць у спакоі, калі мы можам так сказаць. А ці у вас ёсць, можа, лічбы такія агульныя, колькі людзей апынуліся за кратамі паводле палітычных артыкулаў за гэты час? То бок тыя месяцы, што, здаецца, як бы вызваліліся, вось, ці вы падлічвалі, як «Вясна», агульную колькасць людзей па палітычных артыкулах? Хоць, канешне, мы разумеем, што у вас непоўныя дадзеныя, і не ўсе людзі, якіх маглі бы быць прызнаныя палітвязнямі, яны атрымалі вось гэтае прызнанне. Так, па нашых падлічэннях з 2020 года больш за 4000 чалавек было прызнана палітвязнямі, і больш за 9000 чалавек сутыкнулася агулам з крымінальным палітычным матываваным пераследам. І плюс да гэтага мы даўно ўжо не кажам пра нейкія лічбы адміністрацыйнага пераследу, бо разумеем, што хаця зараз менш выпадкаў затрыманняў, прынамсі нам вядомых, але і агулам інфармацыі вельмі мала даходзіць пра адміністрацыйны пераслед. Калі браць дату 21 траўня, гэта дата нам нагадвае пра трагедыю, калі закатавалі палітычнага актывіста Вітольда Ашурка. Гэта вельмі сімвалічная дата, тут і ўсё зразумела, а з практычнага боку, наколькі практычна гэта дата менавіта важная? Ну, гэтая дата, як і любая дата, якая звязана з нейкімі такімі сумнымі, важнымі падзеямі для грамадства, гэта такая фармаванне культуры памяці і культуры рэфлексіі над тым, што адбылося. І я бачу ў гэтым таксама яшчэ і вельмі практычны сэнс у тым, што шануе гэтую памяць, узгадвае, мы вяртаем сябе кантроль над кантэкстам
не дазваляем, каб беларуская дзяржава забылася на тое, што яна зрабіла, і не дазваляем уладам Беларусі гэты кантэкст дыктаваць нам. Не, мы самі кажам, як мы бачым гэта, адстойваем і прысоўваем сваё бачанне, свае адносіны да таго, што адбылося. Кожны дзень у нас такая бясконцая пекельная хроніка гэтых рэпрэсій супраць беларускіх грамадзянаў. Ці можам мы вылучаць нейкія тэндэнцыі, ці змяняюцца неяк гэтыя рэпрэсіі, калі змяняецца, у які бок кіруецца, магчыма, нейкія іншыя формы набываюць. Як гэта выглядае? Я бы вылучыла такую тэндэнцыю, як ціхія ці схаваныя рэпрэсіі. Гэта адбываецца праз мэтанакіраваныя дзеянні ўладаў, каб пазбавіць магчымасцей праваабарончай арганізацыі атрымліваць інфармацыю пра пераслед. І гэта таксама адбываецца праз вялікую працу па запужванню людзей як унутры краіны, так і па-за краінай. Напрыклад, бягучы в обшукі ў кандыдатаў у каардынацыйную раду, мы ведаем, што з людзей, са сваякоў, людзей, якія балтуюцца ў каардынацыйную раду, бяруць падпіску аб неразгалошванні, і гэта якраз робіцца, каб максімальна не даваць людзям распавядаць пра тое, што адбываецца, нават сваім сваякам. Святлана, 21-га, вось ужо літаральна на наступным тыдні адбудзецца шэраг розных акцый, падзеяў, прысвечаных гэтаму важнаму дню для нас. Раскажыце, што гэта за акцыі і што канкрэтна можна зрабіць кожны з нас. Ось я, Валера, нашыя гледачы таксама, як мы можам падтрымаць палітычных вязняў, сем'і, адзін аднаго ў гэтай сітуацыі? Мои калегі і калежанкі з вясны рыхтуюць адпаведныя матэрыялы інфармацыйныя пра важныя праблемы, якія датычацца палітвязняў. І таксама мы зрабілі такую мапу мерапрыемстваў, прысвечаных дню палітвязня. Дзе гэта можна паглядзець? Гэта адпаведная старонка prisonersday.info. На ёй можна далучаць свае мерапрыемствы і бачыць, якія ўжо далучаны і будуць праводзіцца мерапрыемствы, прысвечаныя дню палітвязняў. Можна зайсці на старонку prisonersday.info, там паглядзець, якія ёсць падзеі, але што кожны з нас можна зрабіць, акрамя того, што далучыцца да падзей? Ці ёсць яшчэ вось нейкая такая асаблівы такі чалавечы вымер гэтай салідарнасці? Можна заўсёды падтрымліваць данатамі, можна заўсёды... Калі гэта бяспечна, Калі гэта бяспечна, можна заўсёды, зноў-такі, калі гэта бяспечна, пісаць лісты. Так, мы ведаем, што яны не даходзяць, але калі вы іх захоўваеце і нават пасля вызвалення чалавека паказваеце, гэта дае вялікую падтрымку людзям уже пасля вызвалення ў такой вельмі пераломны, крызісны момант. Святлана... І проста памятаць пра людзей. Святлана, дзякую вам вялікі і за сённяшнюю размову, таксама за вашу і вашай асобе для ўсіх праваабаронцаў працу. Сапраўды вельмі важна. Алесю Бяляцкаму папросім перадаць ад нас прывітанне. Вялікае прывітанне. Дзякуй вялікі.